Вітаю усіх, хто долучыўся да трансляцыі нашага канала. У студыі Магілёўскага рэгіёна журналіст Уладзімір Лапцевіч. Мало таго, што лукашэнкаўскія ўлады сотнямі кідаюць іншадумцаў за краты, яны сталі практыкаваць і адабранне ў іх маёмасці. Некалькі дзён таму стала вядома, што у старшыні партыі Беларускага народнага фронта Кастуся Рыгора Кастусёва накладзены арышт на кватэру, гараж і аўтамабіль. Больш за месяц таму падобны арышт быў накладзены на маёмасць іншага актывіста з Бялыншаў Олега Мяцеліцы. Сёння ён з'яўляецца госцем нашай перадачы. Добрый вечар, Олег. Добрый вечар. У адрозненне ад Олега Мяцеліцы, лідар партыі БНФ Рыгор Кастусёў знаходзіцца за кратамі. І стан яго здароўя пакідае жадаць лепшага. Здароўе гэта першае, бо ўсё астатняе, маёмасць, некая нерухомасць, рухомая маёмасць, гэта ўсё другаснае. І на пачатку мне б хацелася паразмаўляць з другім госцем нашай перадачы, гэта зяцем Рыгора Кастусёва, Дзмітрыем Антончыкам, менавіта аб здароўі яго цесця. Добрый вечар, Дзмітрый. Зміцер, вось з паведамленняў з інтэрнэта стала вядома, што Рыгору пачалі аказваць нейкую дапамогу, медычную я маю на ўвазе. Што ўвогуле адбываецца з яго здароўем, наколькі тая медычная дапамога, якая яму аказваецца, яна дзейсная, эфектыўная і дастатковая? Тут самае складанае пытанне это ў тым, што мы не ведаем, што за дыягназ у гаспадара Рыгора і у якой стадіі там нейкае захворванне. То есть гэта не кажуць ні родным, ні адвакату, ні самому Кастусёву. Таму казаць пра тое, што адбываецца, мы можам толькі з таго, што ён піша, а піша ён проста пра свой стан, а паколькі ён сам не ведае, які там дыягназ і якая ў яго там хвароба, то есть таму тут складана сказаць, што, канешне, асноўны непакой выклікае тое, што гэта можа быць анкалогія, то есть і сапраўды. Ну я чуў, што ў яго анкалогія і яму патрэбна аперацыя, а гэтую аперацыю яны не плануюць рабіць. Гэта турэмныя ўрачы і кудысьці яго перавозіць можа. На дадзены момант дакладна невядома, ці гэта анкалогія. То есть гэта падазрэнне самого гаспадара Рыгора і падазрэнне сям'і. А наколькі вось поўныя звесткі да вас даходзяць? Толькі тое, што ён кажа, можа нехта з яго сукамернікаў паведамляў сваім суродзічам адносна яго стану здароўя? Не, такой інфармацыі не было. То есть асноўная крыніца інфармацыі гэта менавіта лісты, якія прыходзяць родным і сябрам. І даведацца аператыўна, што там адбываецца з яго і здароўем, і жыццём, пакуль што немагчыма. Так, немагчыма. Гэта, канешне, вельмі страшна, што людзі родныя не могуць даведацца пра тое, якая дапамога аказваецца, якая патрэбная, наколькі тая дапамога, якая аказваецца, яна сапраўды дастатковая. І вось наконт лекаў, нешта яны прымаюць ад вас у перадачах? Наколькі я ведаю, не прымаюць. Займаецца малодшая дачка гаспадара Рыгора гэтым пытаннем. Але з лістоў, якія прыходзяць ад гаспадара Рыгора, ён піша, што лекаў шмат, нават, напэўна, больш, чым трэба, таму што ён кажа, што там пачалі праблемы з ныркамі быць з-за лекаў. Таксама яго непакоіць гэта хвароба. Таму лекі ёсць, нават было 2 вакцыны ад ковіда, якія не абаранілі яго ад гэтага віруса. Ясна. Я хачу паведаміць нашым гледачам, што мы працуем у прамым эфіры і вы можаце задаваць свае пытанні, а таксама дасылаць нейкія сцвярджэнні у YouTube-чаце нашага канала, які ёсць пад гэтым відэа.
Вось пра тое, што накладзены арышт на маёмасць Рыгора Кастусёва, вы таксама, наколькі я ведаю, даведаліся ад яго самога ў лістах, так ці не? Не, нам паведаміла дачка, малодшая дачка. Ну, а ёй Ёй паведаміла маці, якая атрымала ліст, у якім Ну, гэта было таксама. напісана. Так, то есть, ну, мы крыху раней за інфармацыяй, якая з'явілася ў інтэрнэце, мы даведаліся. А з чым звязаны гэты арышт? Чаму на гэтую маёмасць, то бок на кватэру, дом у вёсцы, дзве кватэры, дом у вёсцы і гараж накладзены? З чаго гэта і што там кампенсаваць гэтым яны збіраюцца ці што яшчэ? Ну, гэта інфармацыю ён не піша, то есть, ну, наколькі мы можам так прадугадаць, гэта хутчэй за ўсё звязана з тым, што нейкі фінансавы артыкул вешаюць, ну, яшчэ дадаткова да таго, па якім ён ужо знаходзіцца ў СІЗА. І самае цікавае, што там маёмасць не толькі та, якая запісана на спадара Рыгора, то бок это кваціра ў Шклове, гараж у Шклове, машына і дом на вёскі в Цехціне, але яшчэ кваціра яго цешчы таксама падпала. А якое яно дачыненне? Яна гэта дачыненне мае да справы Рыгора, вось якога абвінавачваюць, да нашым гледачам у значыць дзеяннях накіраваных на захоп улады. Ну, хутчэй за ўсё, нейкі фінансавы артыкул яшчэ будзе даданы да таго, што вы назвалі. Які гэта артыкул і ў чым ён можа быць вінаваціцца, я нават не магу прадугадаць. То есть, паглядзім. Ніякага тлумачэння ад праваахоўных там ці следчых органаў вы не маеце? Не маем. Так, ну, шкада, канешне, ну, як ёсць, так ёсць. Олег, да вас пытанне. Вось вы займаліся, калі знаходзіліся ў Бялынішах, у Бялынічскім раёне, займаліся агратурыстыкай. У вас была аграсядзіба. І, наколькі я ведаю, менавіта на гэтую аграсядзібу накладзены арышт. З чым звязаны гэты арышт, на якія непасрэдна там будынкі, збудаванні, яны падпалі пад тое, што цяпер фармальна вам ужо і не належыць? Ну, что дотычно то это на сегодняшний день был апошний объект, кажучи, моем. Олег, я прошу прабачэння, але вельмі дрэнна вас чуваць, перабіваецца голас. Олег, калі ласка, паслухайце мяне. Калі ласка, зайдзіце ў Zoom па-новаму. Олег, зайдите ў Zoom по-новому, бо вас зусім не чутно, перерывается голос. Ну, пытанне да Олега мы зададзім пазней, калі яму удасся выйсці долучыцца да нашай трансляцыі. Вось, ну, а я задам пытанне такое, якое вось наш глядач НС, HS, пэўна, задае. Хвалёны Чырвоны крыж не мае жадання дапамагчы Кастусёву з лекамі? Вось такое пытанне, ўжо да Зміцера. Ну, наколькі я ведаю, да Чырвонага крыжа ў Беларусі было шмат пытанняў. То есть, яшчэ падчас мінулай восені і зімы, калі былі там шматлікія рэпрэсіі і затрыманні, то я думаю, што это не та арганізацыя, да якой трэба звяртацца па дапамогу. Ну, то бок, не чакаеце вы ад гэтай арганізацыі нейкай дапамогі зараз і, в прынцыпе, не збіраецеся звяртацца па дапамогу да яе? Я думаю, што сэнсу няма, таму што тое, што адбываецца, гэта хутчэй за ўсё проста нейкая такая там гульня псіхалагічная, то есть тое ж самае трымаць у
там таким не даваць інфармацыю па стане здароўя, што за захворванне, рабіць нейкія аналізы, не даваць вынікі гэтых аналізаў. Тое ж самае, новы этап гэтай гульні, гэта зараз вот это арышт на маёмасць. Это все псіхалагічна магчыма, гэтым намагаюцца нейкага прызнання. Можа, ім трэба прыгожая нейкая там картинка, каб гаспадар Егор зачытаў нейкі тэкст на камеру, яму далі час. Пакаянны такі. Так, можа, яму далі час падумаць, ці зачытае, ці не. То есть, і вось спачатку его хваробы гэтай там ціснулі, зараз спрабуюць іншым нейкім метадам. Я думаю, толькі так. Ну, зразумела, ёсць адказ на пытанне. Бачым, Олег далучыўся. Олег, як нас чутна? Я вас чую добра, як Всё. вы мяне? Выдатна цяпер наладзілася сувязь, наладзіўся гук. І задам тое ж самае пытанне. Вось вы займаліся агратурыстыкай, і арышт накладзены на ўсю вашу агратурыстычную маёмасць, на будынкі, збудаванні і так далей. Вось якія фармальныя прычыны гэтага арышту, з-за чаго гэта ўсё было? Ну, што датычна аграсядзібы, то гэта апошняя маёмасць, якая была. Добра мяне чуеце? Вось зараз быў такі перапынак, перарваўся гук. Ну, я паспрабую павольней просто казаць. Да, і адключыце, калі ласка, Олег, адключыце, калі ласка, відэа. Пэўна, відэа зараз перашкаджае. Адключыце, калі ласка, відэа. Так, добра, зараз паспрабую. Хвилинку. Так, відео. Так, я выключу. Чуете Да, меня? Да, мы вас чуем. Да, отказывайте далей. Я думаю, что будет гук нормальный. Да, спадзяюсь, вы меня запомните, как я выглядаю. Это звязано с 188 артикулом криминальной справы, которая была узбуджена супраць мяне яшчэ ў жніўні. Чуеце мяне, так? Так, мы чуем. Правда, не вельмі добра, але чуем. Вось, і адразу былі арыштаваны машына моя, прычэп, які байдарачны. Вось, а ўжо потым была арыштавана сама аграсядзіба. І нават яны не спыніліся, ўрэшце рэшт яны не проста арыштавалі, а апечаталі. Ну, вось, просто аднойчы прыйшоўшы, жонка была, Наталя, калі прыйшла, приехала на аграсядзібу, то брама і сама аграсядзіба былі проста апломбіраваныя. Я ведаю, што цяпер распараджацца гэтай маёмасцю мае права мясцовыя органы ўлады. Так гэта ці не? Можа, у мяне недакладныя звесткі. Да, гэта так. Адразу, калі быў арышт, то яе перадалі Наталіі на захаванне, а ўжо калі яна была апломбіравана, то перадалі. Тэрытарыяльна аграсядзіба знаходіцца на тэрыторыі Галоўчынскага сельскага савета. Таму аграсядзіба была перададзена пад старшыні Галоўчынскага сельсавету, пад нагляд і захоўванне. І што цяпер адбываецца з аграсядзібай, з тымі ўсімі збудаваннямі, якія на той тэрыторыі ёсць? Ну, яны проста адзінае, што яны ўсё роўна там працягвалі наступ. Ведаеце, такое ўражанне, быццам бы мала. Хочацца што-небудзь яшчэ што-то рабіць, нешта подлае з іх боку, таму што яны пераглядзелі праект, які быў імі самімі выдадзены на будаўніцтва, там, дзе знаходзілася лазня. То, скажем, перарабіўшы гэты праект ужо заднім числом, яны нібыта сказалі, што не адпавядае праекту, хоць на руках усе паперы ёсць, праект, які выдаваўся імі. І яны прымусілі, яны павінны былі самі знесці лазню на аграсядзібе, там такі комплекс быў, але
як бы адзінае, што Наталья атрымала дазвол, чтобы самим можна было разабраць. А так быў загад, што прыехалі з камунгаза і знеслі гэту лазню. Ну і на сённяшні дзень яна проста арыштавана, і натуральна, што ёй карыстацца нельга. Ну і хутчэй за ўсё усе гэтыя будынкі будуць зруйнаваныя, так ці не? Ну як вы мяркуеце? Здзіўляцца не прыйдзецца нават калі такое будзе. Вось, але пакуль што размовы пра гэта не было. Вось пакуль што яны толькі знеслі лазню, вось і комплекс гэты там, дзе і спа-комплекс можна назваць так. Вот, і наперад такі быў такія збудаванні наперадзе былі, таксама там такі гаспадарчы двор, там таксама яго знеслі. Вось, саму аграсядзібу пакуль што не чапалі, і пакуль што звестак такіх у мяне няма, таму... Але, зноў жа кажу, здзіўляцца не прыйдзецца, калі нават і гэта яны пачнуць рабіць. Олег, ці вядомыя вам іншыя выпадкі вось такога, так скажем, адціскання маёмасці у палітычна актыўных грамадзян, якія трапілі пад палітычны пераслед? Вот пра Рыгора я даведаўся... Акрамя Рыгора Кастусёва. Некалькі дзён, літаральна, таксама з телеграм-каналам. Вось. Што датычыцца яшчэ такіх, я недавно, гэта нідзе не было апублікавана, але наколькі я ведаю, што кіраўнік дапамогі, гэта такая арганізацыя, якая дапамагае людзям, якія вымушаны бегчы па палітычных прычынам у Літву, Наталья Калегава таксама атрымала лісты, што на Беларусі і маёмасць аграсядзіба арыштавана. А як прозвішча гэтай жанчыны? Наталья Калегава. Наталья Калегава. А яна сама адкуль? Яна сама грамадзянка Беларусі, вось. Але яна ўжо даўно жыве ў Літве, гэта яшчэ, можа, где-то 10-15 год, наколькі я ведаю. Але на грамадзянка Беларусі, і гэта яе спадчына, і там была... То бок, нягледзячы на тое, што яна ўжо многа гадоў жыве за межамі Беларусі, на яе ўзбудзілі крымінальную справу і арыштавалі маёмасць. Правильно я разумею? Я не могу сказать наконт крымінальнай справы. Так, здаецца, штосьці такое... Это лагічна, так яно мусіць. Это лагічна, так. І тым больш, што падчас у сувязі з хваробай ковіда гэта яна не наведавала аграсядзібу сваю маёмасць падчас перад выбарамі, падчас выбараў, таму, скажем, звязаць это было, напэўна, вельмі цяжка. Вось, я думаю, што гэта штосьці звязана ўжо з дзейнасцю тут, артыкулу як бы хапае. Заўсёды можна падвесці там гэта такую палітычную справу. Я хочу звярнуцца до наших гледачоў, калі ёсць звесткі аб падобных выпадках, то бок аб выпадках пераследу праз маёмасць, так скажем, грамадскіх актывістаў з боку ўлады, паведамляйце нас, будзем таксама распаўсюджваць пра гэтую інфармацыю. А у мяне пытанне ад наших гледачоў. Вось Надзея Салаўёва. Вельмі хвалюе іх здароўе Рыгора Кастусёва. Надзея Салаўёва пытаецца: ведаю, што сям'я Рыгора пісала звароты ва ўсе магчымыя інстанцыі, каб змянілі меру стрымання на хатні арыш за стану здароўя. Што па гэтых зваротах? Якія адказы? Звароты пісала не сям'я, звароты пісаў сам Рыгор. Першы зварот быў, здаецца, праз некалькі месяцаў пасля затрымання, калі фактычна спыніліся следчыя дзеянні, то есть ён просто бачыць, што ніхто не прыходзіць, ніякіх там ні допытаў, ніякіх дзеянняў не праводзіцца, і ён падаў зварот аб змяненні меры ўстрымання, але его не задаволілі. А потым, калі пачаліся праблемы са здароўем, то есть быў другі зварот, які таксама быў незадаволены.
То бок, ну, в прынцыпе, поўны ігнор, так Да, скажем, гэтых ну, всіх ну так. зваротаў. Яшчэ одно пытанне, якраз датычна медычнай дапамогі. HS пытаецца, ці спадарня Ціхановская пры міжнародных сустрэчах не абгаворвае сітуацыю наконт медычнай дапамогі палітвязням і ціску з гэтай нагоды на ўлады Беларусі. Ці маеце якую інфармацыю? Ну, на пачатку вы, Зміцер, адкажыце, калі ласка, а потым тое ж самае пытанне я хацеў бы, каб адказаў Олег Мяцеліца, бо ён знаходіцца ў Вільні і бліжэй, так скажем, да ўсіх тых структур, якія так ці інакш звязаны з Святланай Ціхановскай. Ну, менавіта па спадару Рыгору я не ведаю такой інфармацыі, каб Святлана Ціхановская уздымала пытанне. Але я думаю, што нейкая праца вядзецца, то есть, ну, просто магчыма менавіта медычнай дапамогі там, ну, не такая ўвага ўдзяляецца. Можа, ну, у мяне інфармацыі няма. Няма у вас таких звезд. Олег, а вы што чулі, можа быць, на гэты конт? Ну, конкретно так само про ситуацию с Рыгором я не чуў, чтоб такі акцент быў з боку Светланы і штабу. Я думаю, что агулам, конечно, гэтыя пытанні падымаюцца, але лічу, что у правільным накірунку зараз паднята тэма размовы, что калі вось такія сітуацыі становяцца вядомым, там, дзе сапраўды, ну, гэта можа пагражаць сур'ёзнаму стану здароўя альбо нават і больш страшнага некага выніку, то тут як бы просто трэба, ну, персанальна падымаць пытанне па канкрэтнаму кожнаму выпадку. Вось. Звяртацца, магчыма, да амбасадараў, которые знаходзяцца в Беларусі, каб яны бралі неяк гэта, ну, пад асабісты нейкі кантроль. Напэўна, толькі так можна, ну, дапамагчы ў гэтай сітуацыі. Ну, я хацеў бы звязаць вось гэтыя два накірункі нашай размовы, здароўя і маёмасць. Вось тое, што ўлады адбіраюць, накладаюць арышты на маёмасць і палітвязняў, і тых, хто, значыць, зараз знаходзіцца пад палітычным пераследам, вось як Олег Мяцеліца. Што яны гэтым хочуць дабіцца? Якім чынам паўплываць на здароўе? Можа, праз нейкі псіхалагічны стан ці яшчэ як? Вось Зміцер ужо пра гэта казаў, можа, неяк ён разав'е гэтую думку. Ну, я зноўкі паўторюся, што хутчэй за ўсё гэта нейкая такая гульня менавіта сілавікоў КДБ в плане того, магчыма, патрэбна нейкая, не атрымалася зрабіць з матэрыялаў, якія яны здабылі падчас нібыта следчых дзеянняў, дастатковой інфармацыі, каб перадаваць дзела в суд, таму ім патрэбна нейкае прыгожае такое прызнанне на камеру, што ён прызнаецца ў ўсіх гэтых справах, што ён там быў злачынца, там збіраўся там малых дзяцей в падвалы садзіць. Думаю, яны спрабавалі гэта зрабіць праз стан здароўя, каб думалі, што пагоршыцца стан, ён пойдзе на все, што заўгодна, каб выйсці там или перайсці на нейкія больш такія лагодныя умовы ўтрымання. То есть не атрымалось. Яны включили іншы механізм, зараз спрабуюць праз маёмасць. То есть, каб я больш хваляваўся, каб у яго было больш нейкіх там, ну, думаю, это псіхалагічны ціск. Просто у мяне только один вариант, что гэта каб вымусіць его зрабіць нейкія дзеянні, якія ім выгодны. Ну вось вы ведаеце Рыгора лепей за ўсіх нас тут, хто прымае ўдзел у эфіры. Ці будуць, ну, нейкія эфектыўныя для іх такія дзеянні, накіраваныя на Рыгора? Ну, як мне падаецца, не. То есть, калі б гэта было магчыма, я думаю, што ўжо, то есть, нават з тых лістоў, якія мы атрымлівалі, па якім бачна, што стан здароўя сапраўды вельмі дрэнны, і што яго вельмі непакоіць нейкая там хвароба, магчыма, онкалогія. Я думаю, што калі б дапусціць, што ён нешта мог падпісаць, ён бы в тых умовах уже падпісаў бы. Я думаю, што маёмасць тут уже другусна. Ну, немагчыма паўплываць на яго праз адабранне аўтамабіля ці дома. Я думаю, што не. Олег, як вы ўспрынялі паведамленне аб тым, што у вас накладзены арышт на маёмасць
гэта неяк на вас негатыўна паўплывала, я маю на ўвазе ў псіхалагічным стане? Ну, скажу так, калі пачалось з машыны і з прычэпа, нават два прычэпа у меня былі арыштаваны, адзін з іх байдарачны, то, ну, як бы псіхалагічна на мяне гэта ніяк не ўплывала, таму тым больш, што я як бы жыву з такой пазіцыі, што як бы перамога будзе, і мы ўсё вернем як бы назад. Што датычыцца канкрэтна аграсядзібы, ну, для мяне гэта вельмі балюча, таму што для мяне гэта не проста будынак, я рабіў там этна сядзібу, і там вельмі шмат рэчаў, которые я ўсё жыццё збіраў, захоўваў менавіта з дзедавай хаты, ну, і на Старкі называецца, таму што вёска Старкі, дзе ну, вырас і прайшло маё ўсё дзяцінства, таму гэта мне як бы вось у гэтым сэнсе вельмі дорага і балючым. Ну, вось, але я думаю, што тут адрозніваецца сітуацыя моя ад Рыгора, таму што сапраўды вось і ну я вельмі добра Рыгора ведаю, мы ж там побач усе суседзі, і што канешне гэта такі ціск яго ўжо, калі ён знаходіцца ў іх лапах, вось, і магчыма сапраўды у кіпцюрах, так, калі узгадваць, да, гэта 30-е гады. Вось у мяне гэта, ведаеце, такая сітуацыя. Мне нават зараз не ўзгадаю, здаецца, калі Лукашенко сказаў, где-то прогучало яго абабраць да ніткі, так, вось, то практычна, ну, літаральна некалькі дзён, калі вось быў наступ менавіта на аграсядзібу, і гэта, ведаеце, ну, гэта такі ўсё роўна чалавечы фактор, то есть ёсць людзі, якія проста, вот, не ведаю, ім трэба вось выслужыцца, так, вось, яны гэта робяць з нейкім сваім здавальненнем, не заўсёды нават робяць болей нават, чым ну, патрабуюць, скажем так. Вось, і это, канешне, каб зрабіць балюча, каб, я не ведаю, ну, я не ведаю, што ў галовах, але это вот, яны робяць гэта са здавальненнем. Вось, і шмат дзе, нават па асабістым вот такім жаданням і з асабістай ініцыятывы. Вось, ну, просто як Ну, зрабіць тут... Так, да. Па-іншаму на мяне немагчыма, але вось зрабіць балюча можна. Вось тут наша глядачка Алена піша: вельмі цяжкія часы для беларусаў. Ну, цяжка не пагадзіцца з такой высновай. І уздагон, так скажем, да вашага адказа, Надзея Салавёва пытае, якое права яны мелі зносіць чужую маёмасць? Гэта, ну, перш за ўсё да вас, Олег, пытанне. Олег, ці магчыма вярнуць аграсядзібу калі-небудзь? Я, ну, наконт маёмасці, дзякую за пытанне. Зносу маёмасці. Так, пра знос маёмасці, так. Ну, якое права? Ніякое права яны не мелі, тым больш, што улічваючы сітуацыю, я нават, ну, не магу, ну, фізічна гэта, ну, мне нават няма фізічна там, разумееце, вось, я нават не магу ні абскардзіць, ні аспрэчваць гэта рашэнне. Ну, без ніякага права, просто, ну, знеслі ўсё. Я кажу, што для іх гэта момант такі, ну, некае здавальненне, да, што вось, ну, вот што-то паспяховае было, вот зараз это можна таптаць. Ну, я, в прынцыпе, так, як топчуцца сімвалы, топчется мова, топчется наше право на свободный выбор, там. Ну а тут на індывідуальным узроўні топчется тое, што як бы чалавек, ну, рабіў, вось, і чым жыў і чым ганарыўся. Вось, а вярнуць, конечно, я веру, што мы вернем краіну, а як толькі мы вернем краіну, то мы вернем і усе нашы дасягнення там. А калі яны будуць зруйнаваны, то ўжо пабудуем новае. Ведаеце, Олег, вось вы зараз распавядалі пра іх стаўленне да паспяховасці нейкай, да чужой маёмасці, якая створана, па сутнасці, уласнымі рукамі, уласнай працай. І мяне так думка ўзнікла, што яны, па сутнасці, праводзяць тую ж самую палітыку ў адносінах да
тых жа людзей, з якімі яны з'яўляюцца палітычнымі апанентамі, якую праводзілі калісьці бальшавікі, да, калі яны руйнавалі помнікі, руйнавалі церквы, там забівалі сотнямі, тысячамі, так скажем, тых, якіх яны лічылі сваімі класавымі ворагамі. І тут, ну, калі ўжо такіх масавых забойств няма, але стаўленне тое ж самае. Так ці не, як вы думаеце? Так, я нават хацеў пра гэта сказаць, і вось дзякую вам, што вы в гэтым накірунку таксама бачыце. Я менавіта так і бачу, вось гэта раскулачванне, да, вось, і ведаеце, што нават вот улічваючы, я думаю, што шмат хто вот з людзей, якія, скажем, таксама падтрымліваюць, не шмат хто, в смысле, я маю на увазе людзі, якія таксама падтрымліваюць вось гэты рэжым, то я думаю, яны зараз таксама вельмі задаволены, што бачуць, як вось на маім прыкладзе, і я думаю, што шмат такіх прыкладаў, калі у людзей бізнес адціскаюць там і вымушаны з'ехаць паспяховыя людзі, я думаю, таксама ну, вельмі рады вот за такую сітуацыю. Вось, ну да, за такую, па сутнасці, дзяржаўную палітыку. Так, гэта, ведаеце, як тады вельмі былі задаволены, калі паспяховых людзей у тыя гады, як бальшавікі рабілі, там, знішчалі іхную маёмасць, высылалі, вось, ну, тое ж самае адбываецца. Ну, а потым гэтыя нашы так званыя праваахоўныя органы будуць вельмі здзіўляцца, што нехта там руйнуе могілкі, там крадзе крыжы альбо агароджу з магіл і прадае. І будуць казаць, якія ж гэтыя людзі, без якіх няма нічога святога. Хаця у саміх жа нашых улад, па сутнасці, гэтага нічога святога таксама няма. У мяне тут яшчэ ёсць пытанні ад нашага гледача HS. Яны, значыць, тычацца крыху іншай тэмы, якую я зараз хачу закрануць, таму я да іх перайду крыху пазней. Тэма палітвязняў. Мы ведаем, што сёння ў Беларусі ўжо каля 900 зняволеных прызнаныя палітвязнямі. Але гэта не ўсе людзі, якія сядзяць за палітыку ў Беларусі. І многіх з іх палітвязнямі не прызнаюць. І адзін з якіх не прызнаны палітвязням ёсць Рыгор Кастусёў. Вось, Зміцер, чаму так адбываецца? Чаму праваабарончыя арганізацыі лічаць, што Рыгор Кастусёў, які ўжо больш за паўгады знаходзіцца за кратамі, не палітвязень? Пытанне сапраўды такое цяжкае і складанае. Відавочна, што Рыгор Кастусёў палітвязень. Это відавочна. Прызнанне павінна адбыцца праваабарончымі арганізацыямі, якія в сваёй дзейнасці карыстаюцца нейкім алгарытмам, як это вылічыць. Калі артыкул прадугледжвае нейкія гвалтоўныя дзеянні, у якіх падазраюцца гаспадар Рыгор, яны не могуць его прызнаць. Канешне, там мне відавочна, што трэба прызнаваць, і ёсць варыянты, як это зрабіць, але я думаю, што тут пытанне ў тым, што фактычна праваабарончыя беларускія арганізацыі шмат хто сядзіць, хтосьці в эміграцыі, няма такого зараз такого, як сказаць, праваабарончай супольнасці, якая можа прыняць гэта рашэнне. То есть гэта вельмі складана, і таму тыя людзі, якія засталіся, яны проста працуюць па нейкаму алгарытму. Напрыклад, наколькі я ведаю, калі будзе абвешчаны суд, і суд будзе там в зачыненым рэжыме, то адразу ён будзе прызнаны палітвязнем. То есть нейкія такія ёсць моманты, якія не дазваляюць. Відавочна, што для нас гэта вельмі так крыўдна, то есть крыху, што не даюць такой статусу палітвязня. З іншага боку, што гэты статус асабліва, то есть не паўплывае на сітуацыю, гэта не дасць яму там нейкія лепшыя ўмовы, ці ён не выйдзе хутчэй на волю. То есть, это, але, канешне, псіхалагічна значна было
Ну, Ну, конечно, лепш, калі бо б гэта некая такая псіхалагічная Так, падтрымка. это падтрымка. Бо мы бачым на сённяшні дзень, што з аднаго боку адбіраюць маёмасць, так нармальную медыцынскую дапамогу не аказваюць, і ў той жа час чалавек не з'яўляецца палітвязнем. Ствараецца, калі не ведаць, хто такі Рыгор Кастусёў, да? Калі там, ну, не ведаю, нейкі заезджы эмісар замежны прыедзе і паглядзець, ну, нейкі там крымінальнік, і не больш таго. То бок, ну, гэта зусім несправядліва, ну, на мой пункт погляду. Олег, як вы лічыце? Ну так, але як бы мне тут цяжка каментаваць, таму што я не вельмі дасведчаны ў гэтай тэме, вось, таму што я до конца, напрыклад, не разумею, што, ну, дае статус гэтай палітычнага вязня. Вось, таму не магу в гэтых катэгорыях быць аб'ектыўным, але, канешне, я думаю, што, ну, у сённяшніх умовах гэта такая умоўнасць, яна, ну, важная, тым больш, што, да, ну, Рыгор Кастусёў гэта чалавек, які, ну, як бы, ну, канешне, шмат вядомы для людзей, якія даўно стаяць на, скажем, вось гэтым баку змагання за дэмакратычную Беларусь, але думаю, што вельмі шмат людзей, это моя суб'ектыўная такая суб'ектыўная такая пазіцыя, што шмат людзей мы увогуле нават не ведаем, якія зараз, магчыма, сядзяць па вось гэтым палітычных справах, і не тое, што яны не прызнаныя, нават мы просто не ведаем іх імёны, я так думаю. Вось, і, канешне, пасля усіх пасля перамогі, буду так казаць, канешне, будуць вельмі шмат працы, чтоб ўсё ж такі, ну, гэтыя моманты, гэтыя прысуды былі вядомы, вось, і прызнаны ўжо як палітычныя справы. Ну, і вярнуся тады да тых паведамленняў, што і пытанняў, якія прыйшлі нам у чат. Надзея Саловёва, чамуся кажуць каля 900? Ну, таму што прызналі каля 900 праваабарончай арганізацыі палітвязнямі сённяшніх асуджаных, ці тых, якія яшчэ абвінавачанымі з'яўляюцца. Сядзіць, працягваю яе допіс, сядзяць каля 2000 пасля выбараў, усе яны палітвязні. І ў міжнароднай рыторыцы трэба казаць пра 2000 палітвязняў у Беларусі. Ну, пра тое, тут ёсць яшчэ пытанне, а чаму Кастусёва не прызнаюць палітвязням, мы гэта ўжо абмеркавалі, што гэта сапраўды выключна палітычны арышт. Мы гэта, ну, для мяне, напрыклад, не з'яўляецца тут нейкім двузначным ці там мнагазначным пытаннем. Тут адназначна гэта палітычны арышт. І яшчэ одно пытанне. Міжнародны чырвоны крыж можа толькі дакараць польскім уладам аб недапамозе мігрантам, якія на тэрыторыі Беларусі. А тое, што ў беларускіх вязніцах забіваюць палітвязням, ім усё роўна. Пытанне гэта. Ну, Зміцер, вы што на гэта конт думаеце? Гэта, правда, не па нашай тэме зусім пытанне, але тым не менш мы не можам яго абысці, бо яно палітычнае, па-першае, а па-другое, зададзена нашым гледачом. Ну, я свое меркаванне наконт этой организации уже выказал. То есть я лічу, что пасля той ситуации, якая была в мінулым годзе пасля выборов, пасля протестов, як паведалася эта организация, то, ну, казаць про тое, что яна можа выступать на баку, на светлым баку, то есть за правду, то есть я не думаю, что гэта беларуская філія Чырвонага крыжа, мне падаецца, это цалкам, то есть праўладная структура, якая будзе любымі сродкамі пакрываць менавіта все злачынствы, якія робіць рэжым зараз. Олег, а вы што думаеце? Ну, вы знаходзіцеся ў Літве, там, можа, з мігрантамі крыху іншая сітуацыя, бо больш зараз на Польшу, так скажем, бочкі кацяць і тыя ж праваабарончыя арганізацыі, якія тут ёсць, і апазіцыйныя партыі. У вас, можа, па-іншаму сітуацыя абстаіць? Не, ну, я думаю, што яна прыкладна такая, ось, але хочу таксама падтрымаць і згодзін з тым, вот Зміцер, што сказаў, што на Беларусі філія Чырвонага крыжа это цалкам праўладная арганізацыя, таму што я у свой час спрабаваў там і у сваіх у Бялынічах там як бы знайсці старшыню, а это людзі, якія, ну, нічым не адрозніваюцца ад такіх структур, як БРСМ, і як бы яны стаяць цалкам на
вось служэння рэжыму гэтаму. Таму, канешне, это зусім іншае. Я не ведаю, наколькі могуць уплываць і звязаны паміж сабой, ну, арганізацыя Чырвоны крыж там альбо ў Літве. У Літве, я ведаю, як бы, ну, шмат яны робяць, ну, для дапамогі беларускім мігрантам. А вось наколькі гэта могуць яны ўплываць унутры краіны. Вось сапраўды гэта тая структура, якая магла б вось дапамагчы і, ну, ўсё ж такі праліць нейкі свет на сітуацыю палітвязню, асабіста Рыгора Кастусёва ў Беларусі. Вось. Таму Так, я цалкам згоден, што в прынцыпе, калі ўзгадаць тое, што рабіў Чырвоны крыж падчас вайны, калі у канцлагерах здзекаваліся з людзей, забівалі іх, Чырвоны крыж хоць нейкім чынам стараўся дапамагчы гэтым людзям, якія знаходзіліся там і цярпелі ад катаванняў, то ў беларускай сітуацыі нічога не робяць, але маглі б. І перш за ўсё да тых людзей, якіх не толькі там адбіраюць маёмасць, але і па сутнасці пазбаўляюць і здароўя, і жыцця. Мы ведаем і Вітольда Ашурка, іншых людзей, якія, на жаль, ну, ужо не з намі. Вось на гэтай сумнай ноце я хочу падзякаваць і вам, Зміцер, і вам, Олег, за ўдзел у нашай перадачы, нашым гледачам за тое, што задавалі пытанні.